выстава, і дзякуй Богу, што яна адчынілася, і дзякуй нашым беларускім уладам, што таксама яны далі дазвол гэта адчыніць і зрабіць. БНР гэта 100 гадоў таму назад, але насамрэч пачалося ўсё ўсебеларускага з'езда снежня 17 года, калі амаль што 1800 дэлегатаў з усёй Беларусі сабраліся і вырашылі ўсё ж такі падыскутаваць над тым, што будзе з нашай Беларусю. Дыскусія адбывалася ў знакамітым сёння тэатры імя Янкі Купалы, гістарычны цэнтр Мінска побач з адміністрацыяй прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Будынак сёння выглядае так, як ён выглядаў 100 гадоў таму назад. На жаль, не далі магчымасць правесці да канца гэты ўсебеларускі з'езд і кангрэс. Бальшавікі вырашылі разагнаць гэты з'езд, зайшлі туды, хаця там ужо былі беларускія вайскоўцы, там ужо былі пачаткі беларускай міліцыі нават. Но дзякуй Богу, крові не было, пачаліся ствараць барыкады, но вырашылі не будуць они супрацьстаяць гэтым бальшавіцкім жаўнерам і вырашылі, што ну ўсё насамрэч ціха, спакойна. Кіраўніцтва з'езду ўсебеларускага раду арыштавалі, але выпусцілі хуценька. І вось яны якраз пачалі ствараць пачаткі Беларускай Народнай Рэспубліцы. Ёсць ключавыя будынкі ў Мінску, гэта дом губернатара на плошчы Свабоды, гэта знакаміты будынак, які зараз з'яўляецца чабурэчнай і штаб-кватырай Белкапсаюза, гэта Серпухаўская 9, даўняя Серпухаўская 9, сённяшняя Валадарскага 9. Гэта дом, дзе была прынята якраз трэцяя уставная грамата Беларускай Народнай Рэспубліцы, там, дзе было якраз пачалося адкуль незалежнасць. І вось мне вельмі цікава давялося сустрэцца з жанчына, якая рассказывала, што яе прабабуля, будучы вось такой дзяўчынкай, у сакавіку 18 года прыбегла туды да гэтага будынку і смяяліся, яны там гулялі, бачылі першыню чырвона-белыя сцягі. Іх нехта сказаў, што вось калі такія дзеці звяртаюць увагу на гэтую сімволіку, будзе ў Беларусі будучыня, сёння ці заўтра, але будзе. Ну і насамрэч, дзякуй Богу, мы з'яўляемся грамадзянамі незалежнай краіны, мы жывем у незалежнай краіне. Не ўсё ў нас парадкам, але насамрэч зараз маё асабістае меркаванне, галоўная справа не палітыкаў, а гісторыкаў. Гісторыкі павінны тлумачыць гісторыю людзям, каб кожны ведаў, каб кожны разумеў, што, да чаго і чаму, што вось гэты сімвал, гэта не сімвал апазіцыі беларускай, гэта сімвал беларускай дзяржаўнасці, тады з'явіўся. Потым былі 3 аставныя граматы. Наконт войска, да, я сёння прыехаў да вас у мундзіры слуцкага паўстанца ўзору 1920 года, гэта падпаручык. У такой уніформе быў якраз Антон Сокол-Кутылоўскі на знакамітым здымку, дарэчы, арыгінал якога сёння ёсць на выставе ў Нацыянальным гістарычным музеі Рэспублікі Беларусь. Мундзір вы бачыце розны, да? Я вось пакуль ехаў да вас, да Барановіча, я спыніўся побач з дакамі Першай сусветнай вайны. Вось тут побач з вашым горадам быў фронт у 15-м годзе. І гэтыя сляды, яны паўсюль у Беларусі. Там у мяне побач з Заслаўем, таксама Валожынскі раён, таксама гэтыя нямецкія дакі. Можете себе уявіць, цяжкая сітуацыя была ў беларусаў тады. З аднаго боку кайзераўскія войскі, з другога боку бальшавікі, з трэцяга боку першы польскі корпус, які знаходзіцца на Бабруйшчыне. І ў гэтых умовах беларусы спрабуюць абвесціць сваю незалежнасць, змагаюцца за гэтую незалежнасць. Былі ў беларусаў войскі, гэта быў першы беларускі полк, так званы Белполк. Менавіта вось 18 год, 17 год, 18 год. Бацькай гэтага полка быў Кіпрыян Кандратович, генерал рускага імператарскага войска, вельмі адукаваны, таленавіты чалавек. І гэтыя вайсковыя фарміраванні змагаліся супраць бальшавікоў разам з першым польскім корпусам у лютым 18 года. Дарэчы, была ў беларусаў тады і міліцыя. На жаль, немцы, казераўцы не дазволілі гэтую міліцыю зброіць, але менавіта тады таксама можна лічыць пачатак нашай беларускай міліцыі. Не толькі ад Фрунзе 17 год, але таксама і 18 год. І былі ў беларусаў тыя часткі, якіх не хапіла ў 18 годзе. Гэта 100-тысячны корпус беларускі на румынскім фронте. Это вот факт вельмі цікавы. Немцы уже калі занялі пасля 18 сакавіка 18 года тэрыторыю, 18 лютага 18 года тэрыторыю ўсходняй Беларусі, яны не далі дазвол беларусам сцягнуць з румынскага фронту гэтыя 100 000 чалавек. Можете себе уявіць, наколькі моцным было б войска беларускае. 12 000 палякаў, ну, немцаў, армія, да, ну, таксама там невялікая колькасць па параўнанні да 100 000 беларусаў, якія маглі прыйсці. Ну, ім не далі дазвол з Украіны перамясціцца на тэрыторыю БНР. Ну і вось што атрымалася, мы бачым, мы ведаем.
Пришли немецкая администрация, загадали с дома губернатора снять червоно-белый стяг, а потом отбылся один раскол, другий раскол, тяжкие были ситуации. Кто-то написал телеграмму до Кайзера, это был Скірмунт і яго група. Сёння по-рознаму можна казаць пра гэтыя падзеі, але насамрэч гэта тыя падзеі, пра якія варта памятаць, якімі варта, напэўна, ганарыцца, і якія варта ведаць сёння кожнаму беларусу, гледзячы на нейкія палітычныя погляды, не гледзячы на тыя пасады, якія ён сёння займае. Таму што, насамрэч, без гэтага сапраўды не стварылася б Беларусь незалежная. И мы имели БССР, мы имели 1 студзеня 19 года, будет стагоддзе Белорусской Советской Социалистической Республики. Тая БССР, у якой милиция размаўляла по-беларуску в 20-е годы. У милиции был экзамен на белорусской мове. Я сегодня зараз працую с газетой на ахове Кастрычніка, это на Страже Октября, будущая газета. Там вельмі цікавыя матэрыялы ў 20-е годы друкаваліся. Белорусские милиционеры, советские милиционеры сдавали экзамены на белорусской мове, проверяли веды белорусской мовы и писали, что не все ведают эту мову. Скончилось все, конечно, 30-ми годами. Это репрессии и большесть кіраўнікоў БНР после 25-го года вернулись у БССР. Частка засталась, был раскол зноў-таки, але чым скончили Цвікевіч, Рак Михайловский, мы ведаем, это трагедия 37-38 годов. Был такой человек, как Александр Ульянов. Человеку было 24 годы. Он был большевиком, белорус. Это могильщик БНР. И он расколол Раду в 25-м году на съезде в Берлине. И частку примусил съехать в БССР. Они приехали, и вот я зараз читаю протоколы допыта у 37-го года, когда Кус допытывает этого человека, и он сдае усіх. И он сдае тых, кто был в БНР, тых, кто были у БССР, от Игнатовского до всех кіраўнікоў, Червякова и так далее. Это жудасна. Про это варта памятаць, это варта ведаць, насамрэч. Про ўсё гэта, дарэчы, я гутарка таксама і на выставе. І зараз я рыхтую да друку новую кнігу, першы забыты корпус пра войска польскае на тэрыторыі Бабруйшчыны. Усіх заклікаю на Талаку, на портале Талака можна падтрымаць гэты праект, таму што без вашай падтрымкі гэтай кнігі не будзе. Кніга прысвечана ў тым ліку стагоддзю БНР. Там вельмі шмат, больш за 300 цікавых здымкаў, арыгінальных здымкаў. Там цікавыя факты. Кніга не пра польскае войска, кніга пра тое, як Беларусь у 18 годзе стваралася і ў якіх цяжкіх умовах яна стваралася. Яшчэ ёсць у вас 20 дзён. Калі няма грошай, падтрымайце рэпостам, падтрымайце інфармацыю. Ну, насамрэч, опять же, Талака, калі збярэцца людзі, то падтрымаеце, будзе гэтая цікавая вельмі кніжка. І я з задавальненнем да Барановича прыеду яшчэ раз з прэзентацыяй. І вы ведаеце, у меня уже 10 книг по истории Заходней Беларуси. Але, ну и апошні, конечно, момент варто узгадаць, вось мундзір слуцкага збройнага чыну, слуцкая брыгада. Я лічу, што гэта сапраўды героі ПНР, героі часоў Беларускай Народнай Рэспубліцы. Гэта людзі, якія не прынялі палякаў, не прынялі бальшавікоў, яны змагаліся за беларускую незалежнасць у 20-м годзе. Брыгада хлопцаў, якія самі выйшлі, самі вырашылі пазмагацца за гэты лейтматыў. Быў яшчэ, канешне, чалавек, пра якога варта памятаць, атаман Булак Балахович, але я да яго вельмі так устрымана стаўлюся. Таленавіты вайсковец, геніальны вайсковец, але яго беларускія карані, все ж таки, мне здаецца, пад пытаннем. А вось случакі, Антон Сокол-Кутылоўскі, іншыя хлопцы, гэта сапраўды патрыёты Беларусі. Про іх варта ў беларускім кантэксце памятаць. Зараз у мяне на грудях гэта не ўзнагарода БНР, гэта прэмія Вацлава Ластовскага за папулярызацыю беларускай гісторыі. Вось пасуе да гэтага мундыру, які складаецца з розных частак. Гэта царскі мундзір, гэта кітель брытанскага ўзору, таксама царскага войска. Сёння на Тутбаі можете прачытаць вельмі цікавы артыкул «Войска БНР. Пачаткі». Гэта мой таксама артыкул. Сегодня я лічу, что день не конфронтации повинен быть, а день памяти, шанавання нашей истории. Дякую всем, кто пришел, дякую всем, кто меня послухал. Я еще вот трохи побуду, можно зрабіць здымки, калі есть жаданне. Насамрэч, калі есть пытанні нейкія гістарычнага характару, калі ласка, задавайте. Насамрэч, вельмі добра, что есть такая магчымасць тут собраться, сустрэцца. И это сапраўды свята. Дякую вам за увагу.